Пра тое, як рэвалюцыянерка Света вуліцу згубіла. Выявілася раптам, што Света прайграла вуліцу, так яна сама сказала. Пані Света, тебе не было ніколі ніякай вуліцы. Вуліца належыць крыміналу і паліцаям. Я мог бы расказаць Свеце, як гаспадарыць на вуліцы, а яна ўсё роўна нічога не зразумее. Пачну толькі. Для пачатку Свеце трэба выгнаць нахуй вячорку з ягоным падручнікам ад Шарпа, правесці ілюстрацыю супраць шпіёнаў, адэптаў рускага міру і прыхлябаяў у сваім атачэнні, а потым, калі вакол яе нікога не застанецца, бо там спрэс-агентура, сесці на канапу і ў цішыні прачытаць біяграфіі Пілсудскага, Катоўскага, Сталіна, Троцкага, Парвуса і Сергея Прытыцкага. Найперш Зенона Пазняка і здаць экзамен пра лёс Зенона Пазняка прызнаным аўтарытэтам у беларускай палітыцы. Света і яе вячоркі пры ўсёй іх хітражопасці ніколі не зразумеюць, што палітыка гэта не пра тое, якімі шарыкамі ці сцягамі махаць, ды што абяцаць, а пра тое, каму дзяліць дзяржбюджэт і крымінальныя плыні 10-мільённай краіны. Не так уж і мала. Ну, магу і далей расказваць наконт вуліцы, але які сэнс свінням пра бісер? Толькі пару словаў. На вуліцу вылазіць без наяўнасці сілавых групаў падтрымкі бессэнсоўна. Так што, спачатку трэба стварыць свае дружыны аховы правапарадку. З сувязю, транспартам, выведкай, контрвыведкай, офісамі, кватэрамі, ну і так далей. Выходзіць з пратэстамі на вуліцу без падрыхтоўкі – гэта чыстая правакацыя. Што і пацвердзілася падзеямі лета-восені мінулага года. Правакатары усе выяўленыя, лідараў няма, як і не было. Арганізацыі няма. Таму, што гэта было? Это была рэвалюцыя, которую справакавалі для того, каб зачысціць беларускі пратэст. Это быў пагром беларусаў, который зініцыявала Лубянка, Генштаб России и Газпром. Ці з'яўляюцца супругі Ціхановскія фігурамі самастойнымі і беларускімі, дасведчанымі і вартымі даверу? Не з'яўляюцца адназначна. Яны прайгралі вуліцу сёння, учора. А завтра прайгралі Лукашенку, а завтра прайграюць Беларусь, прайграюць яе Пуціну, палякам, украінцам, так, всім заўгодна. Літувісам нават прайграюць, ах ты, боже мой.